Вітаю! Прибираючи сьогодні квартиру, наткнувся на маленькую такую брошурку давніх часов, ще наприкінці 90-х, а докладно 3 жнивня 98-го году мне Олесь Турович, можна сказати, один з заснувальників білоруського літературного постмодерну, подарував эту книженцію у городі Щецині, де відбувався семінар для молодих білоруських журналістів. Я там був тренером, одним з тренерів по юридичних питаннях. Тоді ще диктатура тільки устальовувалася, і ми мали надію, що до тоталітаризму не дойде. Можна було ще ніякі видання реєструвати, газети там. Але ж, на жаль, от з тих часов змарнована амаль чверть стагоддя, диктатура усталявалася, і ми от дожилися фактично до окупації. Але вернемося в ті часи. Олесь Турович, книженція, брошура постмодерну, можна сказати, одна з перших постмодернових літературних книжок під назвом «Корпус». Я її, може, разів 10 уже прочитав, бо вона легка, нічого не важить. Узяв заплечник, на ровер і на пляж де-небудь на Мінському морі можна, лежачи на сонці, читати різні сутри, есе-романи, ті есе-оповідання, ремейки і так далі. Ну, це просто цуд для і глеба для розуму, для того, каб задуматися, дзеля чого ми живемо, існуємо, і що можемо зробити у гэтым світі і чим марить. Давайте некалькі прочитаю, а одно з оповіданняў, ці, скажем так, есе-романаў, його називається, яно, ну, маленькое, називається «Калі згарела сонце» у описанні ніжей. І так, вось, наприклад, пачнем з сутры. Сутры – гэта такія вершаваныя радкі з індыйскай філасофіі, так? У кожным буме з гэтых светаў ёсць бясконцыя бамы і літы. На кончыку кожнага валаска на целе майго кота з'яўляюцца неапісальныя чыстыя землі. Усе бясконцыя і бязмежныя коты, сабраныя на кончику одного волоска моего кота. Ну, яшчэ мне падабаецца з раздзелу ремейки «Калыханка». Ну, все мы любим калыханки. Все тут, у прынцыпе, исповеди для экстрасенс. Калі цяжка на душы, з нагоду з'езда ананімных алкаголікаў, гэтак далей. Тут все невеличкі вот такая брошурка, все варто читать и просто атрымліваць ежу для нашага розуму. Итак, калыханка. Глядзіце, якое цудоўнае спалучэнне. Не варта прачынацца, калі ўсе спяць. Дабранач, зара зараніца. Горада сонца, якому 2000 год. Цудоўнае спалучэнне майго любимого паэта Максима Богдановича і спевака-паэта, таксама бессмяротнага апошніх гадоў існавання Савецкага Саюза, якім перавезла Віктора Цоя. Там же ж і 2000 лет вайна. Вайна без асобых прычын. Вось зараз вайна. Горада, якому 2000 гадоў нашай цывілізацыі хрысціянскай. Так. Ну, тут усё можна запар. Вот я выбраў некаторыя, каб укласціся ў 5-6 хвілін і не марнаваць ваш час. Я думаю, што вы будете задавольны. Без назвы, але я назваў па аднаму з радкоў. На Марсе няма шакаладу. Камар, не парушай мар, ляці да хмар. Назад. Тут Марс. На Марсе няма шакаладу. А можа зачыняць школу на каляды? Хай толькі крамы працуюць, каб самому ў самоце лапці не плесці. Пра вібрацыю вушэй, што яны ловяць, чуюць з зомбаскрыні, якую не раю нікому глядзець. От бачыце, зомбаскрыня. Там у мяне яна служыць апошнія ўжо 20 гадоў як прыстаўка для тэлевізора, для інтэрнету. Не пачую вібрацыю мембран вушэй, не ўбачу вантробы вачэй, не пакаштую язык, не зразумею я. Ты
заканчивается пытальником с кличником. Ты – это ты. Вось, асэнсуйте. Вось, 3 радкі, такая як бы эпіграма постмодерновая. А ловок зломка ловить змову. Графит-фитаграф спускается у поветранную паперу. Черно-белая радыяцыя. Ну, вось мне падабаецца з таких ужо радкоў таких глыбока філасафічных постмадэрновых, вось гэтае. На ім і завершым наш агляд гэтай брашуркі. Адчуванне астральнай тэрыторыі дазваляе не пераходзіць межаў. Межы мяняюцца. Боль у галаве ратуе ад фізічнага знішчэння. Аўтатрэнінг падманвае віртуальнасць. Цэнтр свету пачынаецца тут. Як мала трэба для ўласнага спакою. Дзякуй за ваше цярпенне, за тое, што вы удзялілі вось такому глыбокаму філасафічнаму постмадэрну ад Алеся Туровіча некалькі хвілін. Гэта вам ежа для вашего інтэлекту, для мозгов. І ў апісанні ніжэй пачытайце яго эсэ-роман. Это маленечкі такі, это не той тоўсты роман. Эсэ-роман «Калі згарэла сонца».